Аўтамабіль не раскоша, а сродак перамяшчэння. Час дыктуе свае умовы. Без жалезнага коня складана абысціся ў сучасным свеце. Эколагі прапануюць спыніцца і задумацца о планеце і аб будучым. Бо аўтамабіль буйнейшы забруджвальнік навакольнага асяроддзя. Влияние автотранспорта на состояние атмосферного воздуха довольно значительно. И наша область, в принципе, занимает 3-е место по выбросам от автомобилей. 70% всех загрязнений, всех загрязняющих веществ, которые выбрасываются в атмосферный воздух, это от автотранспорта. Каб прыцягнуць увагу людзей да вырашэння экалагічнай праблемы па зніжэнню ўзроўню забруджвання нашага паветра газамі машын і праводзіцца дзень без аўтамабіля. Традыцыя гэта нарадзілася ў 1998 годзе ў Францыі. Тады гэты дзень адзначалі каля 2 дзесяткаў гарадоў. А ў 2001 годзе да руху афіцыйна далучылася больш за 1000 гарадоў у 35 краінах свету. Беларусь ужо 10-ы раз прымае ўдзел у міжнароднай акцыі. Галоўнае, хаця б у гэты дзень адмовіцца ад паездкі на сваім жалезным кані. Ну а для тых, хто так і не змог абысціся без свайго аўто, прадстаўнікі абласнога камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя сумесна з ДАІ і лабараторыяй аналітычнага кантролю зладзілі своеасаблівы экзамен. На вуліцах Брэста вымералі канцэнтрацыю забруджвальных рэчываў, адпрацаваўшы газаў аўтамабіля. Вынікі парадавалі. Тым, хто сочыць за сваім жалезным канём, дасталіся прыемныя прэзенты. Вядома, глобальную праблему адным днём вырашыць складана, але тым не менш ёсць пераканаўчыя лічбы і факты. А вообще подсчитано, что если в этот день хотя бы 15% население откажется от использования автотранспорта, выбросы могут снизиться на 400 тонн. Татьяна Колокольцева, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест».